Кніга Псальмаў, Псальм 92. Псальм, песня на дзень шабату. Як жа добра вызнаваць Господа і спяваць псальмы імю Твайму найвышэйшы. Раніцай абвяшчаць Тваю міласэрнасць і праўду Тваю ўначы. На дзесяціструнным інструменце і на гуслях са спевам пад цытру. Бо пацешыў Ты мяне, Господі, сваім стварэннем, і я буду радавацца справам рук Тваіх. Якія ж велічныя справы Твае, Господі, надзвычай глубокімі сталіся задумы Твае. Неразумны чалавек не спазнае, і бязглузды не разумее гэтага. Няхай грэшныя разрастуцца, як трава, і будуць квітнець усе тыя, што чыняць несправядлівасць. Аднак гэта будзе ім на згубу на векі вечныя. А Ты, Господі, вечна найвышэйшы. Бо вось непрыяцелі Твае, Господі, бо вось непрыяцелі Твае загінуць і расцярушацца ўсе, што чыняць несправядлівасць. Ты ўзвысіш рог мой, як у адзінарога, атрымаў я багатае намашчэнне алейкам. Вока маё з пагардаю глядзела на непрыяцеляў маіх. Ды пра загубу ліхотнікаў, што паўстаўляюць на мяне, пра ліхадзею радасна слухала вуха маё. Справядлівы будзе квітнець, як пальма, быццам кедр лібанскі узрасце. Пасаджаныя ў Господавым доме, у дзядзінцы Бога нашага заквітнеюць. Будуць прыносіць плады ў старасці, сакавітыя будуць і поўныя свежасці. Каб вясціць, што Господ справядлівы, прыстанішча маё, і няма несправядлівасці ў ім.